Обвещайте радостную новину, обвещайте ажно до краю земли. Пан вызволил народ свой, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з духом твоїм. Дорогие браты и сестры, сардечно вас вітаю у гэты дзень на святой імшы. Збіраемся разам на супольную молитву, каб адзначыць надыход 6-й великоднай нядзелі. Гэтую святую імшу ахвярую ў інтэнцыі усіх вас, наших парафіянаў. На пачатку святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся.
Усімагутны Божа, учыні, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі уваскрослага збаўцу. Няхай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушаноўваем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Пётр уваходзіў, Карнелій выйшаў насустрач і, упаўшы да ног, пакланіўся яму. Пётр падняў яго, кажучы: «Устань, я таксама чалавек». Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды, сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе прыемны яму той, хто баіцца яго і хто паступае справядліва». Калі Пётр казаў яшчэ гэтыя словы, Дух Святы сышоў на ўсіх, хто слухаў слова. І вернікі сабрэзаных, якія прыйшлі разам з Пятром, здзівіліся, што дар Духа Святога выліўся і на язычнікаў, бо чулі, як тыя размаўлялі на розных мовах і славілі Бога. Тады сказаў Пётр: «Ці можа хто забараніць хрысціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы?» І загадаў ахрысціць іх у імя Езуса Хрыста. Потым яны прасілі яго застацца на некалькі дзён. Гэта Слова Божае. Очима народов Пан объявил свое избавление. Перед очима народов Пан объявил свое избавление. Спевайте Пану новую песню, бо Он учинил чуды. Ему допомогла Его правица и Его святое плечо. Перед очима народов Пан объявил свое избавление. Показал Пан свое избавление перед очима народов, объявил свою справедливость, Он вспомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Перед очима народов Пан объявил свое избавление. Убачили все земли, збавление Бога нашего. Ускликай Пану уся земля, радуйтесь, спевайте и грайте. Перед очима народов Пан объявил свое избавление. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго.
У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. Гэта Слова Божае. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла Яна. Слава Тебе, Аминь. У той час Jesús сказаў сваім вучням: «Як мяне полюбіў Айцец, так і я полюбіў вас. Заставайцеся у маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся у любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаюся у яго любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была у вас, і каб радасць вашая была поўнай. Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Аднойчы рабін, габрэйскі святар, запытаўся свайго верніка аб наступнай рэчы. Ён сказаў: «Скажы мне, калі ласка, калі, на твою думку, заканчваецца дзень і калі надыходзіць ноч?» Вернік падумаў і пачаў кідаць розныя здагадкі. Кажа: «Можа, калі на небе з'яўляецца першы праменчык сонца? Альбо, можа, калі ўжо надыходзіць такі стан, такая магчымасць, што ты можаш спакойна адрозніць, напрыклад, чалавека ад куста ў рост чалавека». На гэтыя здагадкі рабін адказаў наступнае: «Ведаеш, не, дзень распачынаецца тады, калі ў твары іншага чалавека патрапім убачыць свайго брата альбо сваю сястру. Пакуль гэтага няма, у нас пануе ноч». Дарагія браты і сёстры,
У сённяшнім Евангеліі, якое мы толькі што з вами пачулі, Езус Христус ставіць перад намі яшчэ больш складаныя і высакародныя вымаганні. Тое, што мы не толькі павінны падыходзіць да бліжніх, да іншых людзей, як да братоў і сясцёр, але тое, што мы мусім іх любіць. Менавіта павінны, менавіта мусім. Яшчэ раз хочацца ўзгадаць некаторыя радкі сённяшняга евангельскага тэкста, які мы толькі што з вами прачыталі. Евангеліст Ян прыводзіць словы Езуса Хрыста: «Як мяне полюбіў Айцец, так і я полюбіў вас. Заставайцеся у маёй любові. Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас». Калі слухаем гэтыя радкі, дзе неаднойчы паўтараецца слова «любоў», то хочацца задумацца, а ўвогуле насамрэч, чым з'яўляецца любоў? Пра якую любоў нам кажа сёння апостол Ян? Якую любоў вымагае ад нас Езус Христус? І бачыце, калі сапраўды задумываемся, чым па сваёй натуры з'яўляецца любоў, то можа нарадзіцца нейкі сумнеў, а нават пратэст у адносінах да слову Езуса Хрыста, які ён сёння накіроўвае да нас. Увогуле удумайцеся, ці можна увогуле вымагаць ад іншага чалавека, ці можна наказваць іншаму чалавеку кагосьці любіць? А паглядзіце, Езус Христус, ён не рэкамендуе, ён нам не прапаноўвае такую магчымасць: любіце іншага чалавека, а ён нам загадвае гэта рабіць. Са свайго жыццёвага досведу вельмі добра ведаем, што любоў – гэта такое пачуццё, которое нараджаецца ў сэрцы вельмі нечакана. І насамрэч мы на тое, што нараджаецца любоў, не маем аніякага ўплыву. Недарма мы кажам, што сэрца, яно не слуга, сэрцу мы не можам загадаваць, не маем поўнага кантролю над сваімі пачуццямі. І ведаеце, тут адразу, вяртаючыся да слову Езуса Хрыста, трэба вельмі добра сабе разумець, што калі Езус Христус наказвае нам любіць кожнага, гэта зусім не азначае, што мы павінны да кожнага чалавека мець у сабе нейкія цёплыя пачуцці. Сапраўдная любоў, да якой заклікае Езус Христус, кажучы, што мы павінны любіць кожнага бліжняга, яна вельмі спецыфічная. Сапраўдная хрыстовая любоў, якой нас навучае Езус Христус, гэта не пачуццё, гэта акт волі, гэта рашэнне таго, што я буду чыніць дабро у дачыненні да нейкага чалавека, незалежна ад тых пачуццяў, якія я да яго маю. Ведаеце, вельмі важнай якасцю, которую павінен мець кожны хрысціянін, шырэй кажучы, кожны чалавек, трэба умець адрозніваць сапраўдную хрыстовую любоў ад любові у сэнсе пачуццяў. Вельмі небяспечна, калі, напрыклад, мы мылім сужэнскую любоў. А ведаеце, што стрыжнем сужэнскай любові менавіта з'яўляецца сапраўдная любоў, да якой нас заахвочвае Езус Христус. І вельмі небяспечна, калі мы яе мылім з рамантычнымі пачуццямі, з пачуццямі, якія нясець закаханне. Чаму? Таму што будаваць сваё жыццё, абапіраючыся толькі на пачуццях іншых, якія сёння ёсць, а заўтра пачуццяў можа не быць, гэта і ёсць тое, пра што нас навучае
у іншым месцы ў Евангеліі Езус Христус. Будаваць свой дом на пяску. І ведаеце, не аднойчы, калі мы неадпаведна распазналі тое, што носім у сваім сэрцы у дачыненні да іншага чалавека, не распазналі, што не маем сапраўднай любові, і выйшлі замуж, жаніліся, кіраваліся толькі пачуццямі і думалі, што гэта сапраўдная любоў. Часта гэта заканчваецца развалам сужэнстваў. Яшчэ раз паўтараю, сапраўдная любоў, да якой заклікае Езус Христус, гэта акт волі, гэта рашэнне, што буду чыніць дабро ў дачыненні да нейкага чалавека, незалежна ад таго, ці гэты чалавек мне падабаецца, ці не падабаецца. Ведаеце, выходзячы з гэтага, ёсць адна такая вельмі важная выснова, што калі гэта з'яўляецца сапраўднай любоўю, што такая яна, што гэта акт волі, што гэта рашэнне, то тады рэальна палюбіць кожнага чалавека. Рэальна палюбіць і таго, хто мяне злуе, рэальна палюбіць таго, хто мяне раздражняе, рэальна палюбіць таго, хто мяне нервуе, а нават рэальна па-хрыстоваму палюбіць таксама і таго, хто мне чыніць зло. А калі, напрыклад, часам адчуваем, што ўсё ж такі не хапае сілаў, каб з хрыстовай любоўю падысці да такіх катэгорый людзей, то, ведаеце, тут ёсць адзін вельмі важны рэцэпт. У такіх момантах, калі бачу, што не магу прыняць рашэнне чынення дабра у адносінах да асобы, да якой не маю пазітыўных пачуццяў, которая на ўзроўні пачуццёвым мне не падабаецца, то, па-першае, у такіх сітуацыях трэба адразу сабе ўзгадаць крыж Езуса Хрыста, які збаўца нёс за грахі кожнага з нас, таксама і асабіста мяне. Па-другое, у такіх сітуацыях трэба ўзгадаць і пра агромністую Божую цярплівасць, якую Бог аказвае кожнаму, таксама і мне асабіста, кожны дзень. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І дзеля нашага збаўлення зышоў з неба. Духа Святога, Зевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання. Сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каткі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, і чакаю васкрасення памерлых. Да Бога, які выкарыстоўвае малітвы і спасылае ў нашае сэрцы Духа Святога Суцяшыцеля,
узнесем покорные просьбы. Молимся за святый костел, каб оживленный Духом Христа, ён умел у кожную хвилину распознавать и выконывать волю Бога Отца. Тебе просим. Молимся за пастыраў костела, каб яны выконвалі свою миссию у лучности со своим паном и наставником. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла у выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Усімагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага.
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв пан Бог усімогутний. Ойче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю моцаю перамог смерть нашую, а Яго з мёртвых паўстанне стало задаткам нашага уваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлу разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас
прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся спяваць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Jesу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая.
Молимся. Усемагутны вечны Божа, Ты праз мёртвых паўстанне Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага. Памнож у нас плён пасхальнага сакраменту і умацуй хлебам збаўлення нашыя сэрцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Душпастырскія аб'явы. Сёння ў касцёле каталіцкім 6-я велікодная нядзеля, 9 мая. На бліжэйшым тыдні у нашым санктуарыі будуць адбывацца вельмі ўзнёслыя падзеі. У чацвер, 13 мая, наш санктуарый перажывае парафіяльную урачыстасць. Это урачыстасць двайнога характару, таму што ў гэты дзень касцёл святкуе урачыстасць унебаўшэсця Пана, а ў нашай парафіі это дзень успаміну аб'яўлення Маці Божай у Фаціме 13 мая. Таму гэты дзень асаблівы для нашага санктуарыя. У гэты дзень святая імша распачнецца ў гадзіне 19-й. Узначаліць яе ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі. У часе святой імшы будзе ўдзелены сакрамент біжмавання. Пасля святой імшы запрашаем прыняць удзел ва ўрачыстай працэсіі з фігурай Маці Божай Фацімскай. Таксама сардэчна запрашаем на нашу парафіяльную урачыстасць всіх слухачоў радыё Марыя, хто лучыцца з намі дыстанцыённа, запрашаем прыехаць да нас у госці і перажыць гэтую святую імшу у Жодзіна у санктуарыі Маці Божай Фацімскай. 12 мая папярэджваць урачыстасць будзе першая падрыхтоўка да парафіяльных місій. У наш санктуарый прыбудзе ксёндз Станіслаў, місіянер, які правядзе першую падрыхтоўку у парафіяльных місіях, і таму сардэчна запрашаем таксама вас, дарагія парафіяне, на 12 мая на гадзіну 18. Спадзяюся, што нас будзе даволі шмат, і пасля імшы ў гадзіне 18 таксама адбудзецца працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай на двары нашай на пасесіі касцёльнай. У пятніцу 14 мая у касцёле каталіцкім свята святога Мацея Апостала. Такім чынам, святая імша ў бліжэйшым тыдні у нашым санктуарыі будзе адбывацца наступным чынам. У панядзелак і суботу святая імша раніцы ў гадзіне 9, у аўторак, сераду і пятніцу святая Эўхарыстыя будзе вечарам у гадзіне 18. У чацвер святая Эўхарыстыя ў гадзіне 19. Яшчэ раз вярнуся да 13 мая, нягледзячы на тое, што Эўхарыстыя будзе ў гадзіне 19, у гадзіне 18 будзе адарацыйнае набажэнства. Таму запрашаю ўжо на гадзіну 18 у чацвер будзе выставленне на свяцейшага сакраменту, супольная маліта святого Ружанца, літанію да Маці Божай, пасля чаго распачнецца святая імша. У нядзелю святая імша ў гадзіне 9, 11 і 18. 23 мая, это нядзеля, спаслання Духа Святога, у гадзіне 11 у нашай парафіі адбудзецца першая святая камунія. У гэтым годзе да першай святой камуніі ў нашым санктуарыі прыступіць 19 дзетак нашай парафіі. Папярэджваць урачыстасць спаслання Духа Святога будзе супольная адарацыя 22 мая, это субота, у 19:30. Запрашаю вас, дарагія парафіяне, на такую адарацыю, малітву. Музычную аправу рыхтуе наша музычная маладзёжная група. Будзе літургія Божага Слова, будзе магчымасць скарыстацца сакраменту споведзі, падрыхтавацца да нядзелі спаслання Духа Святога праз асабістую малітву, праз адарацыю. Это вельмі дастойны час. Таму запрашаем годна, перажыўшы час падрыхтоўкі да нядзелі спаслання Духа Святога, перажыць таксама дастойна урачыстасць спаслання Святога Духа. Узгадаю толькі, што чарговая падрыхтоўка да місіі парафіяльных апроч 12 мая будзе ў нашай парафіі 13 чэрвеня, 13 ліпеня, 13 жніўня, 13 верасня і 13 кастрычніка пачатак парафіяльных місій. Місіі трываюць тыдзень часу, таму запрашаю так распланаваць свой час, каб кожнага дня на працягу трывання місіі быць на адным рэлігійным навучанні, альбо раніцай, альбо увечары. Жадаю вам добрай нядзелі, прыміце Божае благаслаўленне.
Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам абароною, супраць спакусы і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Святы Айцец Станіслаў, ласкавы заступніку Бога, абаронца пакрыўджаных і апякун жыцця ў небяспецы, ты заўсёды рупліва служыў Езусу і яго беззаганнай маці для ратавання несмяротных душ і спачуваў усялякаму цярпенню. Давяраючы твайму заступніцтву, прыбягаю да цябе і прашу, не адмаўляй мне ў дапамозе, выпрасі для мяне у Бога ласку, аб якой з даверам прашу, і дапамажы мне ўсё жыццё выконваць волю нябеснага Айца. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.